Лета – час вандровак і добрых сустрэч. Можна сказаць, што Радыё Марыя таксама пачало гэтае лета з вандроўкі па Мінску. Мы ўзялі ўсе свае валізкі, кофры, мэблю, тэхніку, абсталяванне і пераехалі на новы адрас. І пакуль нашая студыя не мае магчымасці прымаць гасцей, мы самі вырашылі завітваць у госці да цікавых ды добрых людзей. Сёння мы рушым у старажытнае Заслаўе, да знакамітага беларускага аматара астраноміі, папулярызатара гэтай навукі, шматдзетнага бацькі, каталіка Віктара Малышчыца. Пахвалёны Езус Хрыстос, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Звычайна госці прыходзяць да нас у студыю, а сёння студыя Радыё Марыя завітала ў госці да шаноўнай сям'і Малышчыц і менавіта да спадара Віктара Малышчыца, галавы гэтай сям'і. Пахвалёны Езус Хрыстос. Навекі вечныя, Амна. Мы завіталі не проста так. Усе, амаль што беларусы, ведаюць вас як самага вядомага, знанага беларускага астранома. Многія з нас назіраюць за творчасцю, я інакш гэта назваць не магу, менавіта творчасцю вашай зорнай на прасторах інтэрнэту. Бо тыя фотаздымкі, якія робіце вы, мабыць, беларусаў больш не робіць ніхто. Робіць, ужо робіць. Я, можа быць, першы быў хіба, што цяпер вельмі шмат хто робіць. Вось, вы былі першым, гэта сапраўды так, і ўжо, калі скажаш прозвішча Малышчыц, усе скажуць, а, мы ведаем, зоркі. Хочацца спытаць, самая першая гісторыя, як усё пачалося. Адкуль у беларускага хлопчыка, які нарадзіўся не ў самым вялікім горадзе, вы паходзіце з Глыбока? Ой, там доўга гісторыя, я нарадзіўся ў Латвіі, ў Рызе, але лічу сябе глыбачанінам. Вось, адкуль у вас з'явілася такая любоў да зорак? Напэўна, штосьці ад мамы, штосьці ад таты. Мяне памятаю, што ў дзяцінстве тата часта вадзіў пад неба, паказваў зоркі. Ён не зусім добра іх арыентаваўся, але шмат чаго пра іх цікавага расказваў. Вось, а яшчэ ў 5 класе, звычайна ў 5 класе усе пра зоркі мараць дзеці. Там і ў школе якраз праходзіць, там прадмет, ці то сусвет называўся, прыродазнаўства пра зоркі. Мама падарыла першую энцыклапедыю. Ну і вось, канешне, ад гэтага ўсё і панеслася. Прачытаўшы энцыклапедыю пра зоркі, захацелася чытаць яшчэ. Дзякую маме, што падтрымала захапленне, дзякую настаўніку школьнаму, што падтрымаў. Я б не сказаў бы, што я прафесійны астраном, больш я займаюся папулярызацыяй навукі, но заадно я спрабую гэта ўсё прыхажу сфатаграфаваць. Самы першы ваш фотаздымак зорнага неба, памятаеце? Гэта было банальны здымак зусім, зроблены на старажытны плёначны зеніт. Для гэтага давялося адшукаць высокаадчувальную плёнку. І, канешне, якасць кадра была так сабе. Скажам, зорнае неба здымаць прыходзіла ў галаву ўсім, але заўсёды гэта было альбо нейкая падтасоўка, дамалёўка, або монтаж, бо адным кадрам проста зняць і пейзаж, і неба, тэхнічна было немагчыма. І вось усе проста чакалі, пакуль тэхніка дойдзе да ўзроўня, калі гэта можна будзе зрабіць. Вось як толькі я такой тэхнікай змог абзавесціся, першая думка была пабегчы ў поле здымаць зоркі. А што першым здымалі? Тое, што вы бачылі, нашы беларускія пейзажы, архітэктуры і ўсё, што можа быць іншае пад зоркамі. Зорныя пейзажы такія самыя, як і дзённыя, толькі замест блакітнага неба і сонца і аблока у нас млечны шлях, аблокі туманнасці, россыпы зорак, а сюжэты падобныя. Калі упершыню вы ўбачылі свой фотаздымак і адчулі, што гэта нешта неверагоднае. Памятаеце гэты момант? Звычайна у тых, хто яшчэ такі робіць першыя крокі фатаграфіі, у аматараў фатаграфіі, кожны новы здымак, это вау, я гэта змог, канешне. Так што любы здымак заўсёды, нават калі там цяпер я гляджу і думаю, што гэта ж і тэхнічна недасканала, і сюжэт ніякі, увогуле гэта сметніца. Тым не менш, калі гэта першы раз робіш, заўсёды, канешне, будзеш глядзець з захапленнем. Думаю, што ўсе, хто штосьці здымаў хоць раз у жыцці, заўсёды гэта перажывалі шмат разоў. Можна падзякаваць бацькам за тое, што яны гэтае зерне ў вашае сэрца так заранілі, пасадзілі там. Так, моя мама наракала ўсё жыццё, што, маўляў, астраномы там ці і падобныя людзі не шмат зарабляюць, і увогуле гэта не самая прэстыжная, можа, прафесія, але цудоўна, што падтрымлівала і ніколі не ставіла палкі ў колы. Насамрэч, жыць цудоўна і зарабляць можна ў любой сферы, або толькі ты любіў гэта і мог бы там працаваць.
А як сям'я цяпер ставіцца? У вас шмат дзяцей, 4, жонка вельмі актыўная таксама. Як сям'я ставіцца да вашага захаплення? Мне падаецца, што станоўча, дзеткі самі любяць глядзець у тэлескоп. Многія пытаюцца так, дык ты ж па начах прападаеш, як сям'я гэта церпіць. Наш беларускі клімат цудоўны гэта ўсё рэгулюе, таму што нам трэба, каб была цёмная ноч. Вот зараз ночы, напрыклад, не цёмная, сонца не сядае глыбока, а зараз мёртвы сезон праехалі. Узімку усе ночы пахмурныя праехалі, потым свеціць яркі месяц, таксама няма чаго назіраць, праехалі, і калі ты нават хочаш выязджаць кожную даступную ноч, ну, разу 20 выйдзеш за год. Ого, а нам, слухайце, падаецца, што можна выходзіць проста на вуліцу і назіраць штодня. А для гэтага павінны быць нейкія асаблівыя ўмовы. Ну вось зараз чэрвень, паспрабуйце нават выехаць на дачу і паглядзець на неба зорнае. Вы ўбачыце, ну, рэдкія зорачкі, неба блакітнаватае, сонца глыбока не сядае і ноч не наступае фактычна. Сумеркі працягваюцца ўсю ноч. Калі вы там чулі дзесьці, што Млечны шлях можна ўбачыць, вы зараз яго не ўбачыце проста зусім. Можа на Палессі, там яшчэ трошкі ёсць цёмнага неба і тое, толькі на паўднёвым сектары неба. Вось, на жаль, да канца амаль ліпеня, ну, да другой паловы дакладна, вось гэты мёртвы сезон доўжыцца. Чым далей на поўнач, тым гэта яшчэ горш. Жыхары Браслаўшчыны і ў канцы ліпеня Млечны шлях не бачаць нават. Нішто сабе, але жыхары Браслаўшчыны, мабыць, тыя, хто бачыць паўночнае ззянне? Ну так, у іх шансаў трошкі больш, хаця ж наша краіна невялікая. Звычайна, калі ззяе на Браслаўшчыне, то і з Брэста таксама бачна. А толькі што, ну, трошачкі горш хіба што. Вось гэта тое апошняе ўражанне, якое маюць усе, хто заглядаў у інтэрнэце на старонку спадара Віктара у там Не толькі на маю старонку, усе здымались. Такое было ззянне, што можна было тэлефонамі здымаць мабільнымі, так што ўвесь інтэрнэт быў перапоўнены. Гэта была падзея неверагодная, канешне. Слухайце, а на Беларусі як часта такое адбываецца? Штогод можна назіраць паўночнае ззянне? Пры вялікім жаданні можна і штогод, але, ну, трэба моцна хацець гэтага. Скажем так, сонца наше, сонца выклікае сонечныя ўспышкі і выкіды плазмы ў бок зямлі. Калі сонца больш актыўнае, то шансы ўбачыць палярнае ззянне больш, а актыўнасць мяняецца з перыядам 11 гадоў. Вось зараз мы каля максімум актыўнасці, таму шансаў куды больш. Але калі вы жывеце там дзе-небудзь зусім на поўначы, за палярным кругам, то проста ўвечары выйдзеце, у вас вялікія шансы, што нешта на небе трошкі будзе там свяціцца. У нас жа не, трэба ж маніторыць прагнозы магнітных бур, глядзець графікі вось гэтай геамагнітнай актыўнасці, і калі бачыш там, што усе прыборы зашкальваюць, выязджаць, бегчы кудысьці ў поле. Такое, каб было бачна няўзброеным вокам ззяння, бывае досыць рэдка. Каб убачыць колеры ў Беларусі, а не чорна-белым, яшчэ шансаў менш. Але вось тады 11 траўня я бачыў нават колеры. Гэта пыхнула дык пыхнула. Мы спадзяёмся, што мы... У Афрыцы бачылі тады, на поўначы Афрыкі нават. Нішто сабе, гэта нам, канешне, на прыгажосць пашчасціла. А ўвогуле, а як гэта ўплывае на зямлю, магнітныя буры на сонца? Для нас гэта што? Ай, не страшна. Ну, усе пужаюць, я люблю бурчаць, што не страшна. Уплыў на здароўе людзей, магчыма, ўсё ж такі ёсць некаторыя работы навуковыя, які паказваюць, што ўсё-такі пэўны ўплыў ёсць. Напрыклад, там людзі з мігрэнямі часцей пакутаюцца, хаця механізм уплыву да гэтага часу не зусім зразумелы. Проста магнітнае поле ўвогуле на чалавека не так моцна ўжо ўплывае. Мы ведаем, што ў апаратах МРТ там поле каля 100 000 разоў магутнейшае, чым зямное поле. І нічога, людзі МРТ праходзяць без шкоды для здароўя. І таму, калі наше магнітнае поле трошачкі якісь варыяцыі зазнае, то на нас это не моцна паўплывае. Іншая справа, што тэхніка можа за гэтага пакутаваць. Там спадарожнікі могуць падаць з арбіт з нізкіх, парушацца сувязь, узнікаць велізарныя токі ў лініях электраперадач, гары, трансфарматары. Але пра гэта ўсе ўжо ведаюць, таму, як правіла, загадзя, ну, аўтаматыка гатова выключыць крытычныя вузлы. Са спадарожнікамі сувязь таксама ўжо ведаюць, што можа абарвацца, арбіты іх падымуць, так што глобальных катастроф мы не чакаем ад магнітных бур. Карацей, не звяртаць увагу на містыку, якую наганяюць звычайна. Наганяюць на базісе навукі ўсё ж такі, але практыка паказвае, што ўсё ж такі з тых успышак і магнітных бур, якія вось мы фіксавалі ў гісторыі, ніводнае сур'ёзнага ўрону чалавецтва б не нанесла. Слухайце, цудоўныя навіны. Толькі дзеля гэтага варта было да вас сёння завітаць.
Спадар Віктор, а вы калі даведваецеся пра тое, дзе можна будзе нешта назіраць, якім чынам вы будуеце свой тады графік жыцця? Гэта ж складана прыстасаваць альбо не? Графік жыцця ў дзень, а назіраем уначы, адно другому не перашкаджае, толькі паспаць будзе небудзь. Але калі еду штосьці паздымаць, то проста трэба дачакацца, каб было яснае надвор'е, каб ужо былі больш-менш цёмныя ночы, каб не свяціў яркі месяц, ну і выбраць нейкую прыгожую лакацыю, хіба што. Спіс цэлых гэтай лакацыі яшчэ ёсць, вось па магчымасці стараюся кудысьці выязджаць. То бок у вас ужо ёсць такія кропкі нават. А колькі гадоў збіралася вось гэта калекцыя кропак, з якіх класна наблюдаць? Не, я больш гавару пра калі штосьці сфотаграфаваць, кожны раз нейкае новае месца. А для таго, каб проста палюбавацца зоркамі, у нас адна кропка. Нашы аматары астраноміі мінскія ўжо разведалі некалькі больш-менш адэкватных месцаў, каб не так далёка ад горада ад'язджацца, але каб ужо было досыць цёмна. Вось ёсць адно цудоўнае мястэчка пад Івянцом у полі. Мы туды рэгулярна катаемся паглядзець. Пад Івянцом. А яшчэ дзе недалёка ад Мінску, напрыклад, можна так выехаць? Ну, вось у нас есть цэлая супольнасць там аматараў астраноміі, там іх цэлая карта ёсць. Таму што на словах ўсё роўна цяжка будзе растлумачыць, дзе гэта. Ёсць пляцоўка пад Дзяржынскам, ёсць у Слуцкім напрамку. Ну, у першую чаргу выбіраем так, каб Мінск не так свяціў, таму што яго бачна нават за 100 кіламетраў. Ого. Не, калі мы едзем, напрыклад, у ноч, вяртаемся аднекуль да Мінска, мы бачым яго там, што ён так свеціць, але нават мы не ведалі, што гэта за 100 кіламетраў шкодзіць назіраць за зоркай. Ну вось, за 100 кіламетраў ўжо нармальна, мы заўсёды нейкі кампраміс шукаем. Ідэальна цёмнага месца не знойдзеш нават у Беларусі. Ну хіба на альманскія балоты кудысьці лезці. Але калі ад'ехацца кіламетру 50-60, ды ў правільным напрамку, каб не было іншых вялікіх гарадоў, то ўжо можна досыць цудоўна неба і знайсці. А вялікая супольнасць аматараў назіраць за зоркамі на Беларусі? Мне падаецца, для Беларусі малаватая. Напрыклад, як паглядзіш, які культ гэтай астраноміі ў тым жа ЗША, дзе там просто за гонар лічаць стварыць сабе, пабудаваць і купіць гіганцкі тэлескоп, паехаць на якую-то там Старпаці ў пустыню, так называюць выезды Старпаці, і цэлы там тыдзень завісаць гэтым тэлескопам. У нас такой вялікай супольнасці няма, але аматары ёсць, канешне. У любым выпадку астраномія такая цікавая навука, што армія аматараў шмат разоў перавышае армію прафесіяналаў. Я нідзе не чуў пра гіганцкія супольнасці аматараў фізікі, хіміі, якія штосьці там хімічаць ці ставяць нейкія эксперыменты, але не з'яўляюцца прафесійнымі вучонымі. А ў астраному ёсць такое. Зоркі заўсёды прыцягваюць чалавека са старажытных часоў, і нічога не змяняецца, проста навука паглыбляецца і пашыраецца такім чынам на аматараў, так? Ну так. Задача аматараў, канешне, ёсць некаторыя аматары, якія дараслі да таго, што ўдзельнічаюць у навуковых праектах, часам робяць навуковыя адкрыцці. Ой, напрыклад, наш там беларускія аматары з Віцебска, Віталь Неўскі, калісьці ўмудрыўся адкрыць 3 новых астэроіды. Для цяперашняга свету, дзе тысячамі адкрываецца, гэта не навіна, але гэта ўсё робяць аўтаматыкай, і вырваць з лап аўтаматычнага тэлескопа астэроід і адкрыць яго самому шансаў амаль ніякіх. Але вось ён нават змог такое зрабіць і атрымаў права даць назву гэтым астэроідам. Напрыклад, аднаго з іх ён назваў іменем свайго школьнага настаўніка. Ого. Але у астатнія аматары астраноміі, хтосьці, гэта ж як хобі, хтосьці ставіць сабе задачу прыгожа навучыцца фатаграфаваць галактыкі туманнасці, хтосьці убачыць як мага больш розных аб'ектаў глыбокага космоса. Так, яны не такія, як на фота Хаббла, а не малюсенькія шэрыя плямкі, але ж ты ж сам бачыш гэта. Хтосьці ставіць там, напрыклад, задачу зафіксаваць там як мага больш камет, нейкіх там пераменных зорак, чагосьці яшчэ. У кожнага сваё. Гэта чымся нагадвае рыбалку. Таксама, па ідэі, рыбу можна ў краме купіць і ўсё. Але ж чамусьці рыбакоў велізарная колькасць, прыладаў для рыбалкі аграменная разнастайнасць і метадаў падыходу таксама мноства. Так, а што тады з'яўляецца найбольшай цікавасцю для Віктара Малышчыца? Ўсё ж такі, напэўна, фатаграфія. Таму што калі ты менавіта не фатаграфія нябесных аб'ектаў, і зноў-такі тут тысячу людзей адно тое здымаюць, а пейзажы беларускія. Таму што гэта цікава, што ўначы мы штосьці бачым, але ўсё ж такі, як правіла, па-першае, чорна-белае гэта. Мы не бачым колеру ўначы, такая асаблівасць нашага зроку. Па-другое, некаторыя рэчы зусім не бачым у цемры, хоць вока выкалі. Але ж там насамрэч ёсць і колеры, там ёсць святло, і камера за кошт доўгай экспазіцыі можа выцягнуць столькі
інфармацыя, якую вока просто не адчувае. І таму вось убачыць пейзаж, дзе ты стаяў, але ў зусім іншым святле, ну вельмі цікава. Многія кажуць, што, маўляў, твае здымкі нерэальныя, такога вокам не ўбачыш. Ну не ўбачыш так, але ж яно ёсць гэта. Тут такія ж падыходы, які ў навуковым фота. Многія з мікрааб'ектаў ці касмічных там галактык мы ніколі не ўбачым ні адзін прыбор, такім як на фота, але гэтыя зоркі фізічна існуюць, і яны маюць колеры, і таму галоўная задача такога фота перадаць усё, што ёсць, а не абавязкова так, як гэта бачна вокам. Ну, насамрэч, ваши фотаздымкі сапраўды выклікаюць захапленне. Вось выклікаюць захапленне, і хочацца разглядаць далей. Я ведаю па сабе, што калі заходжу на старонку Віктара Малэшчыца, то я ніколі не спыняюся на першай публікацыі. Я заўсёды гартаю штучку. Не заўсёды рукі даходзяць такі публікаваць. Ну, раз ты ёсць такія фанаты, буду старацца часцей. А то вы не ведаеце. Але і паназіраць таксама. Аматар, у нас зараз з'явіўся тэлескоп, самы, напэўна, вялікі ў Беларусі. Ось недавно ўдалося яго набыць, і вось дзякуючы яму цяпер па-новай для сябе неба адкрываю, таму што ну, калі ты гэты аб'ект шмат разоў бачыў іншыя інструменты, то калі дастаеш эту велізарную пушку, зусім па-новаму выглядае. Так што візуальнымі назіраннямі цяпер зноў захапіўся. Вось давайце тады пра тэхніку троху. Колькі маеце тэхнікі? Якая яна? З дапамогай чаго вы назіраеце за зоркамі? У параўнанні з маімі многімі знаёмымі мне тэхнікі мала, таму што у некаторых там па 5 тэлескопаў. Ну, не ведаю нават для чаго, ну, але от, чалавеку прыемна мець 5 розных, напрыклад. Для таго, каб глядзець на неба, трэба, канешне, тэлескоп. У прынцыпе, можна пачаць нават з самых простых тэлескопаў, хаця трэба ведаць, што магчымасці іх досыць абмежаваныя. У іх класна будзе глядзецца месяц з кратэрамі, а ўсё астатняе трэба ўжо так шукаць трошачкі. Ну, і далей да тэлескопа проста ідуць розныя аксесуары, там акуляры розныя, у кагосьці там бінапрыстаўкі, каб двума вачыма глядзець, у кагосьці там фільтры спецыялізаваныя, якія пазваляюць павышаць кантраст. Ну, гэта ўжо тое, чым абрастае гэта тэхніка. А тэлескопамі толькі 2. І мы, канешне, не маглі хоць адным вокам не глянуць на адзін з іх. Гэта, дарэчы, меншы тэлескоп спадара Віктара. Бачыш, які плямкі? Асабліва вось тут цёмныя, ну яны чаму такі цёмныя? Ну, больш халодныя проста, чым сонца. Сонца 6000 градусаў. Страшна падумаць. О, аблокі пайшлі. А пляма, ну, недзе 4500. Вакол іх абадочкі шэранькі 1005. Недзе вось так. Так што там таксама страшэнны агонь, але проста пры больш нізкай тэмпературы. Плямы вельмі яркія, проста на кантрасце з сонцам яны цёмныя. І вось узнікаюць яны там, дзе моцнае ўзбурэнне магнітнага поля сонца, і вось гэтыя магнітныя узбурэнні часам прыводзяць і да страшэнных выбухаў, успышак, то, што мы называем. І калі гэта пляма дзесьці недалёка ад цэнтра сонца тут бабахне, эта плазма ўся палеціць на нас, на зямлю, і тады будзе ў нас магнітная бура. А вось што будзе, калі глянуць проста ў акуляр? Ну вось, што адбудзецца з вашым вокам, калі вы паглядзіце ў тэлескоп без фільтра на сонца. А калі чалавек паглядзеў нашу перадачу, альбо раней ужо задумваўся пра тое, што хочацца паназіраць за зоркамі, на што трэба звярнуць увагу, каб выбраць сабе удалы тэлескоп? Ну, спачатку я б сказаў бы, што тэлескоп гэта далёка не адразу, напэўна. З такое сапраўднае захапленне, калі пачалося, лепш за ўсё навучыцца арыентавацца па зорным небе. Вось выбрацца кудысьці, дзе будзе сапраўды цёмна, пашукаць розныя сузор'і. Можа быць, узяць бінокль. Біноклі таксама даюць аграменную асалоду ад назірання неба, каштуюць нашмат танней, чым тэлескопы. Пашукаць нейкія аб'екты, пачаць чытаць пра гэтыя сузор'і, якія цікавыя аб'екты ў кожным з іх ёсць. Прачытаў, што там ёсць нейкая галактыка ці шаравое скопішча, напрыклад. А што такое шаравое скопішча, што такое галактыка, пра іх пачытаць. Тады назіранне будзе нашмат цікавейшым, таму што многія думаюць, я куплю тэлескоп камп'ютарызаваны, там за шмат тысяч долараў, націсну кнопачку, і там будзе фота, проста рознакаляровыя, з туманнасцямі. Асаблівасці наша зроку такія, што нават у тэлескоп Хаббла мы не ўбачым, як паказвае тэлескоп Хаббла, і многія моцна расчароўваюцца. Па-другое, калі вы ўжо так настолькі захопіцеся гэтым, будзеце шмат чаго чытаць, вы самі будзеце ведаць, які вам тэлескоп купіць. Той, які ўпішацца ў бюджэт. Але самыя бюджэтныя я бы не раіў. Лепш бінокль, лепш нашы вочы неўзброеныя. У любым выпадку самы лепшы тэлескоп той, які ездзіць з вами за горад. Калі купіце велізарную жалезяку, якая будзе стаяць на балконе, ну, гэта марная трата грошай. Лепш кампактны, які вы закінеце ў заплечнік, і вы едзеце за 100 кіламетраў ад Мінска.
А чому саме таны не варта разглядаць? Ну, там столькі кампрамісаў робяць сучасныя кітайцы, што проста ўжо сэрца крыві абліваецца. У мяне ў самога такі быў, але я проста ведаў, што ад яго чакаць, таму што многіх адбівае цікавасць да астраноміі менавіта нізкая якасць оптыкі, механікі. Па некаторых прычынах чамусьці яны каштуюць шалёных грошай, а вельмі сціплыя інструменты. Зразумела, так. Яшчэ добры варыянт, калі задацца купіць тэлескоп, адшукаць якраз людзей, у якіх ужо ёсць яны. З'ездзіць з імі кудысьці, паназіраць разок, убачыць, што гэта такое. Можа, не спадабаецца проста. Таму што ведаю, што гіганцкая колькасць тэлескопаў купляецца і паліцца ў куточку. Так. Дзе гэтых людзей шукаць, якія ездзяць некуды, з якімі можна сабрацца і паехаць разам у такую вандроўку уначы? Напрыклад, ёсць форум аматараў астраноміі Беларусі. Ён паўжывы гэты форум, але людзі там прысутнічаюць. Праз іх можна знайсці кантакты. Ёсць, напрыклад, супольнасць у тэлеграме, чат, дзе таксама абмяркоўваюцца супольныя выезды, нейкія падзеі, дзелімся сваімі фатаграфіямі і планамі. Можна тады проста, напрыклад, запытацца, калі хтосьці кажа, я сёння еду, можна запытацца, ці можна да цябе на хвост сесці. Многія кажуць, магу ўзяць 5 чалавек з сабой, там, 3 чалавекі. Можна папрасіцца і паехаць. А ці ёсць у беларускіх аматараў астраноміі такія таксама з'езды, зорныя нейкія сустрэчы, як у тых жа амерыканцаў? Хай, можа, менш маштабныя, але таксама... Ведаеце, былі раней, нашы энтузіасты ладзілі такі белаастрафест, мы его называлі, пад Мінскам. Якраз неба там было неважнае, але гэта была больш пляцоўка для кантакту, абмену досведам. Але неяк цяпер з прыходам інтэрнэту гэта больш заглохла, цяжка сабраць вялікую колькасць людзей. Таму звычайна гэта супольныя выезды паназіраць. То бок збіраецца суполка і едуць з такой групкай назіраць, так? Ну, я ж кажу, спантанна. Напрыклад, далі сёння добрае неба. Няма месяца на небе, ўсё. Хтосьці піша, я паеду. Іншы думаюць, о, дык у яго ж вялікі тэлескоп. Паехалі мы да яго таксама, напрыклад. А хтосьці кажа, я з сабой яшчэ каго вазьму. Ну, і такім чынам збіраецца кампанія. Слухайце, як прыгожа гучыць, далі ўсім добрае неба. Проста хочацца такім рэфрэнам зрабіць для нашай сённяшняй перадачы. Хочу запытаць вось яшчэ пра што. Пачалі распавядаць, як пачынаюць людзі цікавіцца, што з гэтым рабіць. А можа, ёсць нейкія парады, якія кнігі пачытаць. От, напрыклад, я ведаю, Левітан для дзяцей пісаў пра зоркі. Хто яшчэ? Можа, якія не толькі для дзяцей, а для дарослых. Ёсць нейкія парады? Вось, шчыра кажучы, я нават не ведаю, што цяпер параіць, бо кніг велізарнае мноства, але такія кнігі для пачаткоўца я апошнім часам не чытаў, і таму цяжка сказаць, што з іх падыдзе. У любым выпадку можна знайсці якусь вялікую, прыгожую, такую маляўнічую энцыклапедыю проста пра космас, пачаць, напрыклад, з яе. Мне калісьці падабаліся старажытныя савецкія кнігі, там таго ж Зігеля, ці, нават іншых аўтараў зараз не ўспомню, Цысевіча таго ж самага, дзе было мінімум ілюстрацый, але я проста зачытваўся да коркі гэтымі кнігамі. Не ведаю, ці там тэксты былі такія чароўныя, ці проста іншых кніг не было. Таму у любым выпадку нападайце на тое, што можна чытаць. Ёсць ж куча цікавых навукова-папулярных фільмаў. BBC, Discovery робяць цудоўнейшыя рэчы. Можна іх праглядаць. Ёсць банальная Вікіпедыя, дзе там некаторыя раздзелы вельмі цікавыя нават для пачаткоўца. Іх можна перачытваць. А як вы ставіцеся да розных прыкладанняў, якія расказваюць, дапамагаюць праз тэлефон проста паглядзець на зорнае неба? Напрыклад, стэларыум. У мяне такое ёсць. Абсалютна станоўча, канешне, гэта must-have для кожнага. Калі вучыце зорнае неба, вучыцеся шукаць сузор'і, то так, можна взяць смартфончик, навесці на неба, он пакажа, якія там сузор'і, і адразу паспрабаваць іх самому адшукаць. Пра гэтыя сузор'і потым таксама можна пачытаць, як яны называюцца, чаму яны так называліся, якія легенды з імі звязаны, адкуль там паходжанне, там же шмат сувязь са старажытна-грэчаскімі міфамі. Ці наадварот, хочаце выехаць сёння, ці выйсці на вуліцу і ўбачыць, напрыклад, Сатурн. Ці будзе той Сатурн на небе? Вось узялі тэлефончик, паставілі сённяшнюю дату, сённяшні час, там час сутак, паглядзелі, ці ёсць на небе Сатурн, напрыклад. Ці наадварот, убачылі на небе вельмі яркую зорку і не ведаеце, што гэта такое. Навялі тэлефон, адразу ўбачылі Венера, напрыклад. А то многія тэлефануюць адразу ў службу выратавання, як убачыць Венеру на небе. Она такая яркая, што пужае людзей, думаюць, што іншапланецяне. Часам на небе з'яўляюцца такія яркія зоркі, а потым залазіш у інтэрнэт, а гэта, оказывается, планеты. Так, самыя яркія планеты. Чырвоным зяннем, там
Так. Самыя яркія аб'екты на небе пасля месяца гэта планеты, асабліва вось Венера. Яна заўсёды ці зранку, ці ўвечары бывае недзе каля сонца, але часам дасягае такой яркасці, што проста як пражэктары. Тая ж планета Юпітер таксама вельмі яркая і ярчэй за любую зорку. Бывае часам яркая зорка ляціць, калі яна вельмі яркая ляціць і не гасне, напэўна, вы бачыце міжнародную касмічную станцыю, самы яркі са спадарожнікаў. І зноў-такі смартфон можа дапамагчы ідэнтыфікаваць яе. Ёсць спецыяльны сервісы ў інтэрнэце, дзе вы можете паглядзець, калі над Беларусю будзе прылятаць МКС, даведацца час сутак, месца неба і загадзя там парадаваць сяброў. Выйдзеце, зірніце, напрыклад, там раз вылетае з-за гарызонта яркая зорка пайшла па небе. Як правільна назіраць зацямненне сонца альбо месяца? Зацьменне? Зусім розныя падыходы. Зацьменне месяца назіраць, як і звычайна неба. Калі месяц трапляе ў цень зямлі, гэта бачна і вокам, і ў бінокль, і ў тэлескоп усімі спосабамі цікава і вельмі так пазнавальна. Калі месяц цалкам хаваецца ў цень зямлі, ён аказваецца не да канца цямнее, не чорным становіцца, не знікае з неба. Трошачкі святла праламляецца скрозь зямную атмасферу, даходзіць да яго. Таму он набывае такое цаглянае адценне, карычневае, шэрае, а насамрэч увогуле чырвоны колер. І калі паспрабаваць яго сфотаграфаваць, рэальна кропелька крыві выходзіць нават, таму што чырвоны промні дабіраецца да яго. З сонцам ўсё тое ж самае, не абавязкова мець якісь інструменты, але галоўнае абараняйце вочы. Ніякія там дыскеты, ніякія цёмныя акуляры для гэтага непрыдатныя. Зварачнае шкло ўжо пайшло б, напрыклад. Альбо спецыялізаваныя нейкія плёнкі, фільтры для назірання за сонцам, таму што як кожны раз адбываецца зацьменне сонца, потым куча людзей стаіць у чарзе да афтальмолагаў з апёкамі сетчаткі. Калі зірнуць на сонца прамым вокам, нават калі яно часткова закрытае, то за пару секунд апёк вам гарантаваны. Будьце асцярожныя. Вось гэта вельмі важнае. А поўнае зацьменне сонца ў нашых краях мы не дачакаемся, таму што гэта настолькі рэдкія падзеі, што бліжэйшых 100 гадоў у Беларусі такога не будзе. А што ж будзе ў Беларусі бліжэйшым летам? Вось нас зараз глядзяць і слухаюць нашыя радыёслухачы і YouTube-гледачы, канешне. Яны зараз нас слухаюць і думаюць, всё, пабягу назіраць, калі, што можна яшчэ паспець пабачыць гэтым летам на нашым небасхіле. Такіх вось экстраардынарных падзей, кшталту там прылёта вельмі яркай каметы, мы яшчэ не чакаем. Хаця там потым будзе камета яркаватая, але улетку яшчэ мы не ўбачым вокам яе. Пад восень чакаецца недзе кастрычнік. Мы до канца не можам прадказаць, ці разгарне на велізарны хвост ці не, але ёсць шанцы, што будзе дастаткова яркая адна камета. Ёсць з'явы, якія кожнае лета нас радуюць. Напрыклад, зараз я кажу, ночы светлыя, якраз канец чэрвеня, самы светлы час. Але, напрыклад, мы можам бачыць досыць рэдкія унікальныя серабрыстыя аблокі. Больш з'явы метэаралагічныя, але яе вельмі любяць астраномы, бо па начах я бачу якраз. Ужо апошніх начэй 5-6 іх назіраю, хаця яны досыць рэдкая з'ява. Зараз нейкі сезон пайшоў. Калі сцямнела ўжо гадзін 11-12 вечара, паглядзіце на паўночны край гарызонта. Там вось такія могуць быць серабрыстыя хвалькі, быццам рэальна срэбра, быццам па самой свеціцца. Насамрэч гэта вельмі дзіўныя аблокі, якія знаходзяцца на вышыні не 3-5, максімум 10 кіламетраў, а 80. І яны зараз недзе там далёка, можа быць, над Скандынавіяй дзе-небудзь і на вялікай вышыні асвятляюцца промнямі сонца. А мы, дзякуючы іх вялікай вышыні, бачым нават з Беларусі. І гэта настолькі прыгожа, я калісьці нават цэлы маленькі ролік зняў пра гэты серабрыстыя блокі. Чаму яны з'яўляюцца? Пытанне да гэтага часу адкрыта. Адкуль там вільгаць бярэцца на вышыні? Ёсць два варыянты. Ці гэта ледзяныя метэарыты разбураліся, і лёд ад іх туды трапляе, кандэнсуецца часам, ці ўсё ж такі неяк вільгаць ад зямлі дабіраецца. Вось іх можна назіраць толькі ўлетку, і пераважна так вось другая палова чэрвеня, пачатак ліпеня. І наша шырота, дарэчы, аптымальная для іх назірання. Так што глядзіце на поўнач, часам бачыце нерэальную прыгажосць. Сёння ноччу было супер, я бачыў. Так, то збіраемся на серабрыстыя аблокі. А ліпень? Вось адразу на жнівень пераскочу, бо не забудзьцеся, што ў нас, канешне, ў жніўні ёсць актыўны метэорны поток Персеіды. Мы перасякаем гэты рой часцінак, які згараюць у атмасферы. Калі выехаць за горад, легчы там на зямлю, каб бачыць усё неба адразу, то вы за хвіліну бачыце там у сярэднім больш, чым адзін метэор у гэту ноч. За гадзіну штук 100 можна бачыць, напрыклад. Максімум гэтага потока, вось 10 12 числа, 11, 12, 13 жніўня. Вось у гэтай ночы выязджайце, будзе супер. Нават калі спецыяльна не пільнаваць, то яны самі вам у вочы проста трапяць. У той жа час у засветленым горадзе праз акно мала што бачыць, трэба вось адкрытае неба.
А яшчэ можна будзе ўбачыць некаторыя планеты. Зараз ужо ў другой палове ночы Сатурн свеціць, а да канца лета ён уже па вечарах з'явіцца. Потым у другой палове ночы пад канец лета будзе свеціць Юпітер, а пад раніцу і Марс можна будзе паназіраць. Хоць, канешне, яны выглядаюць зоркамі без тэлескопа, але ўсё роўна факт, што ты бачыш планета, ўжо цікавая. А з тэлескопам як яны выглядаюць? Сатурн самы цікавы, з калечкам, які абяцаюць. Юпітер можна бачыць, не заўсёды ў нас стабільная атмасфера. У Беларусі вельмі неспакойны клімат в плане паветра. Ну, гэта не толькі праблема Беларусі, ўсіх раўнінных мясцовасцяў. Але калі вельмі спакойна ноч, то там, канешне, можна ставіць вялікае павелічэнне, бачыць, як завіваюцца ты аблокі на Юпітера, закручваецца гэты цыклон, вялікая чырвоная пляма, спадарожнікі ягоны побач вісяць 4 штучкі, вельмі класнае відовішча. Гэта пра Юпітера. Ну, Сатурн, канешне, кальцо, нават часам дзеліцца на 2-3 калечкі, побач спадарожнікі таксама з ім. Марс можна нармальна назіраць толькі калі Зямля з ім збліжаецца. Гэта будзе ў раёне Новага года збліжэння, нават пасля Новага года адразу. А так ён вельмі маленькі, цяпер у тэлескоп чырвоная гарошынка максімум і ўсё. Гэта найбольш такія цікавыя з'явы нашага лета. І яшчэ многія звяртаюць увагу, асабліва гэта ўлетку добра бачна, штучныя спадарожнікі Зямлі. Мы іх ненавідзім, астраномы на ўжо ўсе неба захламілі. Раней калісьці было даўно, што вось хтосьці бачыць спадарожнікі, усім расказвае: "Я учора бачу спадарожнік па небе ляцеў". Цяпер іх запусцілі столькі, што проста цяпер відэа, калі я здымаю начное таймлапс, то там проста трэкі вот так паўсюль летаюць, і нават немагчыма іх заратушаваць, прыбраць усё неба ў іх. Зараз улетку, калі сонца не апускаецца глыбока, таму яно асвятляе гэта спадарожнікі на арбітах. Пашукайце вачыма па небе, вы ў кожны момант некалькі штук знойдзеце. Многія пытаюцца, а што гэта за спадарожнікі, хто там іх запусціў. Калі паглядзець, там ёсць спецыяльны сервіс, які дазваляе даведацца, дзе які спадарожнік, ну, проценту 90 ці больш Ілон Маск. Это вось гэты праект Starlink засмецціў усё неба. Так што вы будзеце усе ночы ўлетку бачыць спадарожнікі, ведаеце, што гэта ўсё збольшага інтэрнэт мабільны. Слухайце, ну, з аднаго боку, канешне, засмецця, а з другога боку, як мы цяпер без мабільнага інтэрнэту? Не, ну мы пакуль без Старлінка жывем у Беларусі, і так нармальна. Гэта ж інтэрнэт, які адразу праз спадарожнік абяцаюць, што будзе працаваць. І ўжо ж каля сотні краін атрымліваць паслугі гэтага інтэрнэту. Бяда ў тым, што гэтай штукі палову запусцілі, ці нават менш, там плануецца да 11 тысяч іх запусціць. Мы калісьці з маімі вучнямі падлічылі, што калі запусціць усе гэтыя Старлінкі, колькі ў сярэднім будзе на небе бачна, вось, напрыклад, калі я выйшаў у поле. 550 мы налічылі. Не ўсе яны будуць вокам бачныя, але над гарызонтам 550 спадарожнікаў будзе. А такія ж самыя праекты хочуць зрабіць і Еўразвяз, Кітай, нават Расія там заікаецца. Так што хутка будзе такая колькасць спадарожнікаў, што зоркі не ўбачым. А ці ёсць у гэтым нейкая шкода? Для астраномаў, шчыра кажучы, шкода няма, акрамя эстэтычныя. Метады апрацоўкі здымкаў дазваляюць насамрэч спадарожнікі прыбіраць. Хаця трывогу і наб'юць, мне падаецца, трывога такая трошкі надуманая ўсё ж такі. Але і на зямлю таксама на галаву не ўпадуць, яны невялікія згараюць у атмасферы, калі падаюць. Яны падаюць рэгулярна, але згараюць, нічога страшнага. Адзінае, што калі мы іх запусцім на блізкі арбіту такой колькасці, можа здарыцца так назвалі сіндром Кеслера. Калі раптам дзесьці сутыкнуцца два спадарожнікі, у нас акрамя 2 кавалкаў смецця цяпер ёсць 20 тысяч кавалкаў смецця, дробных часцінак. Хуткасці ў космосе рэальна касмічныя, вельмі вялікія, гэта нашмат страшней, чым палёт кулі. І таму нават такі абломачак, калі кудысьці яшчэ стукнецца, наробіць шкоды іншаму спадарожніку, разбіўшы таго на сотню кавалкаў. А тыя сотні кавалкаў яшчэ кагосьці паб'юць, і ў выніку ў нас лавінападобна пачне ўзрастаць колькасць абломкаў, і на доўгі час бліжэйшы космас проста стане немагчыма выкарыстоўваць. Пакуль усе б'юць такую трывогу, но але ж ўсё-такі неба вельмі вялікае. Аднойчы такі сутыкнуліся два спадарожнікі. Такая гісторыя ўжо была. Як вы думаеце, чалавецтва трапіць у космас? У сэнсе, ўжо ж трапілі? Не, маю на ўвазе ў больш шырокім фармаце. Чалавек мае магчымасці ў будучыні пераселіцца на іншыя планеты? Я думаю, што вельмі далёка будучыні ўсё ж такі. Для таго, каб набраць больш падпісчыкаў, блогеры часта гавораць, што вот-вот ужо заўтра там паляцім, таму што хочацца аптымізму. Ўсё ж такі гэта пакуль што з нашымі тэхналогіямі гэта фантастычна складаны працэс. Высадзіць людзей на Марс, гэта трэба, каб уся планета Зямля працавала на гэты праект, каб мы рэальна ўсе спынілі войны, напружыліся і запусцілі туды гэтых людзей. А нашмат прасцей запусціць аўтаматычных станцый, роботаў, марсаходаў. І таму нават па сённяшні дзень, хоць праекты гэтых місій распрацоўваецца, мне не верыцца, што штосьці з гэтага сур'ёзна будзе рэалізоўвацца. А каб там каланізаваць і пасяліцца, я думаю, не раней, чым праз 1000 гадоў. Якая самая любімая зорка ваша? Ёсць такая?
Або якою найчастей назіраєте? Або планета? Що найбільше любите? Напевно, всі зорки пригожі однозначно. Саме пригоже небо зимове і літнє, ось якраз у другій полові літа. Тоді ось і Млечний шлях, і саме Похвалений яркі Єсус зорки. Христос. Навіки Ось вічні. весна неяк так здарилося, що ярких зорок трошки поменше на небі. Особливо веснове небо таке темне, але трошки сумне. Але у кожному пору можна щось цікаве там знайти. Што робіць астраном Віктор Малышыц, калі ёсць вялікая паўза паміж ясным небам? Ну, то бок, няма чаго зараз назіраць. Ёсць шмат чаго наздыманага, можна архівы разграбаць і здымкі апрацоўваць. Так што, насамрэч, я ж не толькі жыву астраноміяй, і таму можна займацца звычайным свецкім жыццём. А з чаго складаецца свецкае жыццё астранома і таты? Я яшчэ працую як фотограф, зарабляю фатаграфіі і працую як настаўнік, у тым ліку астраноміі І фізікі? і фізікі. Дзякую шчыра за сённяшнюю размову. Я асабіста, і думаю, нашы слухачы і гледачы разам са мною даведаліся сёння столькі новага, што гэта трэба будзе яшчэ раз пераслухаць, пераглядзець і сабе занатаваць, дзе і калі, што можна убачыць на нашым беларускім зорным небе. Напрыканцы хочу спытаць, а як далучыцца да вас? Каб таксама менавіта з вамі, бо вы так распавядаеце захапляльна, трапіць у нейкую вандроўку па зорным небе. Ну, часам я выязджаю вось якраз аматарамі астраноміі, далучыцца да нашай супольнасці, там, у тым же там тэлеграме, напрыклад, звяртайцеся да мяне, дам кантакты, і калі дзесьці будзем выязджаць, я таксама пішу, што я паеду, далучайцеся. Ось, акрамя таго, я трошачкі гэтым яшчэ зарабляю, праводжу платныя экскурсіі па зорным небе для жадаючых і для групы, для індывідуальных людзей. Можна замовіць такую паслугу, таксама і выехаць з вялікім тэлескопам у цёмнае неба паназіраць. Так што і так можна. Дзякуй вялікі за вашу адкрытасць, за тое, што запрасілі нас Радыё Дзякуй, Марыя што завіталі. ў госці. Таму што мы зараз працуем літаральна ў мабільнай студыі, і нам зараз вельмі хораша ў тых людзей, якія адкрытыя на нас і клічуць нас у госці. Дзякуй вялікі. Як вы сказалі, адкрытага неба для ўсіх, як чыстага, яснага беларускага неба, шмат новых фотаздымкаў, ну і, канешне, шмат новых публікацый для нас, бо мы будзем вельмі іх чакаць. Дзякуй. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя, амана.